Сегодня мы находимся на цудоўным вечары, творчым вечары знакамітай спявачкі Людмилы Кириленко. Это юбилейная дата, 20 год. Яна была насычана рознымі святамі. І сёння мы гэтае свята бачылі працяг гэтага свята. Цудоўныя песні, цудоўныя яскравыя эмоцыі, задор, маладосць, радасць у вачах гледачоў. Гэта, канешне, каштуе вельмі шмат. Таму што менавіта беларуская песня на так скажем, тая земля, якая цягне чалавека да сябе, тая радзіма. Ну і мне хацелася б пажадаць нашай паважанай юбіляршы, нашай артысткі з вялікай літары, далейшага шчасця, сцэнічнага, далейшага шчасця асабістага і, канешне, новых набыткаў, новых песень, новых эмоцый і новых творчых сяброў. Ну а з вами была паэтка, аўтар песень Таццяна Атрошенко.